Нацыянальная кухня цесна звязана з лакальнымі асаблівасцямі кожнага рэгіёну. У розных кутках Беларусі пад уплывам прыродных умоваў, гістарычных падзей і традыцыйнага ўкладу жыцця складаліся унікальныя гастранамічныя традыцыі. Сёння мы паглыбімся ў асаблівасці лакальнай кухні Магілёўскай вобласці, даведаемся аб яе самабытных стравах і ключавых прадуктах, якія фарміравалі кулінарнае аблічча рэгіёну. Лакальныя асаблівасці кухні Магілёўшчыны праяўляюцца ва ўнікальных назвах і спосабах прыгатавання традыцыйных беларускіх страў. Агародніну тут часцей варылі або тушылі, а мяса запякалі або адварвалі цалкам і называлі гэтую страву пячыста, і падавалася яна да святочнага стала. Асаблівай стравай Магілёўшчыны лічыўся кулеш. Яго гатавалі з грачанай мукі, разведзенай у вадзе. Для варэння выкарыстоўвалі латку, посуд, які нагадвае нешта сярэдняе паміж чыгуном і міскай. Улагу на Магілёўшчыне гатавалі з жытняй мукі, а ў Мсціслаўскім раёне з аўсянай. Па традыцыі збожжа спачатку замачвалі для прарастання, сушылі, малолі, затым запарвалі кіпенем і пакідалі для закісання, пасля чаго тамелі ў печы. Гатовую страву елі халоднай, спачатку з хлебам, а пазней з бульбай. Улетку ў кулагу дадавалі ягады, і яны станавіліся яе асноўнай часткай. Іх парылі ў чыгуне, расціралі, змешвалі з мукой і мёдам, затым зноў ставілі ў печ. Адна з традыцыйных мучных страў Магілёўшчыны – галушкі. На ўсходзе рэгіёну гэтая страва насіла назву клёцкі. Першапачаткова цеста для галушак замешвалі на вадзе з грачанай або пшанічнай мукі, фармавалі невялікія шарыкі, затым адварвалі і падавалі са скваркамі або смятанай. У некаторых выпадках іх залівалі малаком. З канца 19 стагоддзя клёцкі або галушкі сталі гатаваць не толькі з мукі, але і з цёртай бульбы. У Быхаўскім раёне іх называлі пышкі, спачатку выкарыстоўвалі грачаную муку, але пазней цеста пачалі рабіць з бульбы і мукі. Пышкі гатавалі як з начыннем з таўчонай канаплі, так і без яе. На сёння гэта ўсё. Другую частку пра кухню Магілёўшчыны глядзіце ў пятніцу, а пакуль не забывайце пакідаць каментары, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал і да сустрэчы.